Спадар Павел, ёсць меркаванне, што цяпер польскі бок, ну, скажем так, стараецца, намагаецца лішні раз не агучваць інфармацыю пра Анджэя Пачобута. Ну, маўляў, каб Лукашенка не патрабаваў ад Варшавы што заўгодна за вызваленне журналіста, каб не падвышаць гэтыя стаўкі. Што вы думаеце на гэты конт? Я думаю, што польскі бок вельмі моцна разлічвае на намаганні амерыканскага боку спадара спецпрадстаўніка прэзідэнта Трампа Джона Коула, які неаднойчы уже, наколькі я ведаю, падымаў гэтае пытанне падчас сустрэчаў з Лукашэнкам прадстаўнікамі рэжыму Лукашэнкі. Але менавіта рэжым Лукашэнкі, КДБ, ці ён асабіста выкрэслівае яго прозвішча з лісты тых асобаў, якія маглі бы выйсці на свабоду. Бо Лукашенка разглядае справу Анджэя Пачобута ў нейкім сэнсе асабістую, але з іншага боку, што для яго галоўнае, гэта інструмент шантажа. Шантажа ў бок Польшы дзеля таго, каб дамагчыся палітычных перамоў. Тое самае ён ажыццяўляе ў бок Літвы. Паглядзіце, арышт гэтых фураў, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, пазней выкарыстоўваўся Лукашэнкам, каб дамагчыся менавіта палітычнага дыялогу. Такі самы метад праз Анджэя Пачобута і не толькі яшчэ знаходіцца ў вязніцы ў Беларусі і грамадзянін Польшы Гавал, ён спрабуе выкарыстаць дзеля таго, каб дамагчыся ўзроўня сустрэчаў, ну, напрыклад, палітычных кансультацый намеснікаў міністра замежных спраў, альбо прыезд у Мінск кіраўніка парламента Польшы, альбо міністра замежных спраў Польшы. Такія чуткі таксама ходзяць. Але тут трэба зразумець, што сам факт прыезду нават высокапастаўленай асобы ў Мінск не задаволіць Лукашэнку. Яму патрэбна будзе першае прызнанне яго ў якасці прэзідэнта, а ён не прабачце, прызнанне яго ў якасці прэзідэнта, а ён такавым не з'яўляецца, і каб Польша ініцыявала зняццё санкцый з рэжыму Лукашэнкі, бо эканамічная сітуацыя становіцца ўсё больш і больш напружанай. Яму вельмі залежыць на развіцці эканамічных адносінаў з Еўрапейскім Саюзам. Гэта мінімум тое, што бы хацеў атрымаць Лукашенка. Ну і на гэтым тыдні акурат зрабілася вядома, што з рэжымам Лукашэнкі афіцыйныя кантакты падтрымліваюць не толькі Злучаныя Штаты Амерыкі. Менск наведаў прадстаўнік ураду Нямецчыны Беньямін Вальтер. Летась яго прызначылі афіцыйным прадстаўніком Міністэрства замежных спраўаў гэтай краіны ў справах Беларусі. Вядома, што ён правёў некалькі сустрэчаў. З ім былі сустрэчы, і на якія тэмы пра гэта невядома. Амбасада ФРГ падзялілася толькі жартаўлівым відэа, як дыпламат знаёміўся з Беларусю. Давайте паглядзім і вернемся на нашу размову. Спадар Павела, якія інтарэсы могуць быць у Нямецчыны, улічваючы гэты візіт? Пра што магло весціся гаворка ўвогуле? Я ведаю асабіста гэтага дыпламата. Некалькі тыдняў таму назад мы сустракаліся разам з кіраўніком Коордынацыйнай рады Беларусі Арцёмам Бруханом у Міністэрстве замежных спраў Германіі на ўзроўні дырэктара, палітычнага дырэктара, які адказвае за супрацоўніцтва з нашым рэгіёнам, і гэты дыпламат прысутнічаў падчас гэтай сустрэчы. Я скажу, як ужо дасведчаны дыпламат, амбасадар, гэта тэхнічны ўзровень, гэта дэск-офіцер. Гэта адказны малодшы супрацоўнік Міністэрства замежных спраў за адносіны з Беларусю. Такія супрацоўнікі ёсць ва ўсіх Міністэрствах замежных спраў па канкрэтных краінах. Яны прызначаюцца. Таксама ёсць у МЗС Беларусі менавіта на ўзроўні аташэ ці трэцяга сакратара, можа трошкі вышэй дыпламат, які адказвае за адносіны з канкрэтнай краіны. Але яго адказнасць заключаецца ў тым, што ён рыхтуе адпаведныя дакументы, ён выконвае тыя даручэнні, якія дае палітычнае кіраўніцтва на ўзроўні начальніка аддзела, пазней дырэктара дэпартамента альбо намесніка міністра замежных спраў. Таму гэта, яшчэ раз, тэхнічны візіт, гэта хутчэй азнаямленне, я думаю, з дзейнасцю амбасады, бо амбасада Германіі знаходзіцца пастаянна пад прэсінгам спецслужбаў Лукашэнкі, мы пра гэта ведаем. Магчыма, у яго адбылася сустрэча міністра замежных спраў, але это быў вельмі нізкі ўзровень. Можа, у нейкім сэнсе гэта была спроба
атрымаць нейкую інфармацыю ад мінска, але яна не ўплывае на палітычныя рашэнні Германії. Мы ведаем пра тыя кантакты, які зараз ініцыюе рэжым Лукашэнкі з іншымі еўрапейскімі сталіцамі, і камунікуючы з нашымі партнёрамі, калегамі ў гэтых сталіцах, мы перадаем таксама нашу пазіцыю. Наша пазіцыя звязана з тым, што калі Лукашенко хоча мець адносіны з Еўрапейскім Саюзам, ён спачатку павінен пачаць дыялог з беларускім грамадствам, з дэмакратычнымі сіламі. Таксама у нас ёсць пазіцыя наконт таго, він зрабіць Лукашенко для дэкрыміналізацыі грамадска-палітычнага жыцця ў Беларусі. Гэта падрыхтаваны дакумент праваабаронцамі беларускамі, нашай камандай Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. І гэты матэрыялы мы перадаем таксама нашим партнерам. І гэты документ, я думаю, з'явіцца на столе як міністра Разумкова, так, я думаю, і самого Лукашенка. Спара, Павел, хацелася б яшчэ одну тэму закрануць у сённяшнім нашым эфіры, бо роўна год таму, дзень волі, знікла Анжэліка Мельнікава. На мінулым тыдні акурат з'явіліся фотаздымкі як спікеркі Координацыйнай рады з Мацоўні ў Менску, што выклікала новую хвалю здагадак наконт ейнага таямнічага знікнення. І калі здымкі рэальныя, то яны паказваюць звычайнае жыццё Мельнікавай у Беларусі, а значыць, падмацоўваюць версію яе супрацы са спецслужбамі Лукашэнкі. Сваім меркаваннем пра такі сцэнар з парталам Цэнтра Еўропы падзялілася былая афіцэр контрвыведкі Агентства ўнутранай бяспекі Польшчы Анна Грабоўская-Сівец. Давайте паслухаем і вернемся да размовы. Я не ведаю, як яна паводзіла сябе ў кантактах з іншымі супрацоўнікамі Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Аднак сам факт, што яе прынялі ва ўпраўленне, што яна адпавядала ўсім крытэрам і паднялася там так высока, можа сведчыць пра тое, што беларускія спецслужбы вельмі добра яе да гэтага падрыхтавалі. Тое, што яе вывезлі з Польшы, што гэта адбылося раптоўна, нечакана, нават з намёкам на выкраданне, выглядае даволі адчайным крокам службаў, а значыць, праявай нейкай формы крызісу ў супрацы паміж беларускімі спецслужбамі і Мельнікавай. Цяпер раптам высвятляецца, што яна не знікла, а проста выехала. Спадар Павел, як пракаментуеце гэтую заяву? Ну, гэта каментар эксперта, гэта не пазіцыя афіцыйная. Я быў трошкі здзіўлены некаторымі момантамі гэтага інтэрв'ю. Дарэчы, дзякую вялікі Белсату. Я даў інтэрв'ю таксама гэтаму парталу, і бліжэйшым часам, спадзяюся, яно з'явіцца, і гледачы, і чытачы змогуць яго прачытаць. Ну, па-першае, мы знаходзімся на вайне. Супраць нас, я кажу пра аб'яднаны пераходны кабінет, Координацыйную раду і канкрэтна Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, вайну вядуць 3 спецслужбы Лукашэнкі. Гэта КГБ, гэта ваенная выведка ГРУ Міністэрства абароны, і гэта выведка Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі. Ваенная выведка наведывалі 2 афіцэраў ваеннай выведкі курсы польскай мовы паверхам ніжэй, там, дзе знаходзіцца Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Таксама супраць нас ваюе расійскія спецслужбы. Напрыклад, афіцэр ваеннай выведкі ГРУ Міністэрства абароны Расіі прыходзіў у офіс браць у мяне інтэрв'ю, а пазней ён быў затрыманы польскімі спецслужбамі, і ён усталяваў месца майго пражывання ў Варшаве. Так што я ўжо не кажу, што КДБ не спыняецца, і зараз вядзецца крымінальная справа ваенным прокурорам Польшы, Варшаўскай акружной прокуратуры по факту спробы вярбоўкі не менш чым 15 супрацоўнікаў нашай каманды і членаў кааліцыі «Латушка, рух і за свабоду». Таму, калі мы робім нейкія высновы ацэнкі, давайте з гэтага зыходзіць. І мы, зразумела, тут можам разлічваць толькі і выключна на дзейнасць і дапамогу контрвыведкі Польшы альбо іншых еўрапейскіх краінаў, дзе мы знаходзімся. У нас няма права ствараць ні выведкі, ні контрвыведкі. Это все будзе парушэннем дзеючага заканадаўства. Давайте не будем забываць, што і кабінет, і Координацыйная рада, і НАУ прызнаны экстрэмісцкімі і тэрарыстычнымі арганізацыямі. Так што яны тут але ці вы верыце ў версію тое, што спадарня Мельнікава знаходзіцца ў Беларусі? Я маю на ўвазе перадусім гэтае пытанне. Я бачыў гэты здымак, мы бачым з вами толькі здымак. Цікава, што пасля майго інтэрв'ю Белсат у ранішняй праграме фактычна гэты здымак трапіў у адрас Балаганова, вядомага блогера Рыкава, ва ўкраіну. Даслоўна 2 дні пасля таго, як я даў інтэрв'ю Белсату, дзе я прывёў менавіта адказ прокурора, нацыянальнага прокурора Польши аб тым, што Анжэліка з'яўляецца пашкадаванай асобай у гэтай справе, што ажыццяўляюцца актыўныя дзеянні, каб знайсці месца яе знаходжання. І справа ідзе па артыкулу 189 параграф 1 крымінальнага кодексу Польши. Гэта прымусовае фактычна пазбаўленне волі канкрэтнай асобы. Ну вось ёсць зачэпка, вось паказалі фотаздымак. Чаму пракуратура не высвятляе і чаму ўвесь гэты год яна не высветліла ў Менску, яна ці не? Ну гэта ж, ну што не працуе контрвыведка.
Я думаю, што працуюць, мы не з'яўляемся бокам у гэтай справе. Там было афіцыйна нам паведамлена, што мы, на жаль, не можам, польскі бок, прадставіць вам дакладную інфармацыю, якія дзеянні ажыццяўляюцца і што нам вядома. Таму нам даюць, так скажем, толькі частку інфармацыю, тое, што публічна я пазней магу агучыць, бо я якраз аргументаваў, калі я накіроўваў ліст генеральнаму прокурору Польшы, міністру юстыцыі, што нам вельмі важна камунікаваць грамадству, што ж адбылося з Анжэлікай Мельнікавай, дзе яна знаходзіцца. І цікава, што менавіта пасля гэтай камунікацыі адразу ж з'яўляецца гэты здымак. Ці ён сапраўдны, мы да гэтай пары не ведаем, мы яго бачым. Ці адбудзецца можа нейкае інтэрв'ю ў перспектыве там Маркаву, а чаму яно не адбылося на працягу гэтага года? Ну, дарэчы, а чаму не адбылося? Чаму? Бо ёсць версія пра тое, што, напэўна, калі Мельнікава ў Беларусі, яе не паказваюць па БТ, ну, значыцца, у яе ёсць нейкая дамова са спецслужбамі, каб яе проста не свяцілі, а тут з'яўляюцца гэтыя фотаздымкі. Я адкажу вам пытаннем на пытанне. А ці могла бы агентка КДБ ці нават афіцер КДБ, напрыклад, дамагацца непрызнання Лукашэнкі ў якасці прэзідэнта? А чаму не, калі ў ёсць такое заданне? Пазіцыі? Да не, ну сур'ёзна. То есть выступае кіраўніца Коордынацыйнай рады Беларусі на парламенцкай асамблеі Савета Еўропы і публічна заклікае усе парламенты, парламентарыяў, членаў Савета Еўропы не прызнаць Лукашэнкі ў 2025 годзе ў якасці прэзідэнта, бо гэтыя выбары былі безвыбарамі. Яна прапаноўвае прызнаць Ціханаўскую, аб'яднаны пераходны кабінет і Коордынацыйную раду. І гэта трапляе ў рэзалюцыю парламенцкай асамблеі Савета Еўропы. Я расказваў гэтую гісторыю, што там была памылка на палітычным камітэце з майго боку, калі, напрыклад, прызнанне Коордынацыйнай рады яна не подняла руку і не прапанавала на камітэце. Яна пазней дамаглася, сабраўшы подпісы, каб гэта было ўпісана ў рэзалюцыю. Пазней, калі яна, менавіта яна, зразумела, з нашай падтрымкай дамаглася, што Сенат Польшы афіцыйным дакументам, які апублікаваны ў афіцыйных правовых дакументах парламента Польшы, прызнаў Коордынацыйную раду парламенту міграцыі. Прабачце, калі б я сядзеў у Варшаве амбасадарам і такое бы адбылося, я павінен быў бы падаць у адстаўку. І іншага не было. Ну, далей, ці магла яна паўплываць на нейкі нашы дзеянні, звязаныя з санкцыйнай палітыкай? Зразумела, мы займаліся пытаннем крымінальнага пераследу Лукашэнкі. І што мы чуем? Што прокурор Міжнароднага крымінальнага суда узбудзіў крымінальную справу супраць Лукашэнкі. Так прабачце, што ж гэта тады за дзеянне агенткі і афіцэра КДБ, якая, напрыклад, магла сарваць паседжанне Коордынацыйнай рады па адказнасці Лукашэнкі ў студзені 2025 года, а яна за свае грошы фінансуе гэтае паседжанне і прымаецца рэзалюцыя, якая дасылаецца ва ўсе еўрапейскія парламенты. Павел, гэта ўсё не адмяняе таго факту, што Анжэліка Мельнікава знікла з вялізнай сумай грошай 150 тысяч евро. Гэта ўсё не адмяняе фактаў расследавання журналістаў, якія даказваюць пра тое, што яна мела сувязі са спецслужбістам Лабеевым. Па-першае, мы гэта ведаем з расследавання, фактычна мы гэта не маем пацверджання, я не выключаю, што гэта можа быць, я выходжу з фактаў. Я вам называю факты, на якія вельмі цяжка даць адказы, разумееце? Калі і адбылося штосьці дрэннага з Анжэлікай Мельнікавай, то оно магло адбыцца на, можа, апошні час, можа, нейкі месяц перад яе знікненнем, калі яна даведалася, што тая асоба, з якой яна камунікавала, магчыма належыць да спецслужбы. Што тычыцца грошай? Давайте так, гэта ніколі не было фундацыяй Народнага антыкрызіснага ўправлення. Гэта фундацыя кіберпартызанаў. Яны заснавалі гэтую фундацыю. Яна была там старшынёй. Шчыгельскі быў намеснікам старшыні праўлення фундацыі. За некалькі месяцаў да гэтага ён выйшаў з гэтай фундацыі. Таму пытанне па грошах давайте ставіць кіберпартызанам. Я іх вельмі паважаю, вельмі цаню, але гэту адказнасць я не буду браць на сябе, бо мы не кантралявалі ніколі гэтую фундацыю. Чаму так адбылося? Яна прайшла праверку байпола, полиграф, яна прайшла проверку кіберпартызан, яна грамадзянка Польши, давайте не будем забывать, яна прайшла проверку ўсіх спецслужбаў Польши. Вельмі шмат пытанняў хочу яшчэ задаць на гэты конт, у тым ліку, спадар Павел, дзякуй вялікі, мушу вас прерваць, таму што мусім ісці далей, але вялікі дзякуй за ваш каментары. Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету, і лідар НАУ быў з намі на відэасувязі.